Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, УКонтакте, на канале YouTube. Вулічныя акцыі ў абарону незалежнасці Беларусі не засталіся незаўважанымі беларускімі ўладамі. У выніку каля 40 чалавек былі пакараныя буйнымі штрафамі, а шэраг найбольш актыўных прыхільнікаў незалежнасці атрымалі па 15 і больш сутак адміністрацыйнага арышту. Міліцыя так імкнулася прыцягнуць да адказнасці як мага больш людзей, што чарговы раз не абышлося без канфузу. На акцыі супрацоўнік АМАПу здолеў выявіць удзельніцу, якой там, па яе словах, і блізка не было. Ці адпавядаюць судовыя прысуды ўдзельнікам антыінтэграцыйных акцый здзейсненаму правапарушэнню? Ці можна пазбегнуць выплаты прысуджанага штрафу? Пра гэтае ды іншае мы пагаворым сёння з маімі гасцямі ў студыі, а гэта юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна» Валянцін Стэфанович і журналістка «Новага часу» Діяна Серадзюк. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Давайте для пачатку удакладнімся па лічбах, тому что вось тое, што я назваў, гэта такія прыблізныя лічбы. Валянцін, я ведаю, што у вас ёсць больш дакладная інфармацыя, колькі людзей, удзельнікаў і неудзельнікаў, можа быць, акцый антыінтэграцыйных прайшло праз гэты так званы судовы канвеер, і пра якую суму агульную штрафаў на сённяшні дзень ідзе размова? Ну, мы таксама не претендуем на паўнату інфармацыі, бо адсочваць все так складана, але паводле нашай інфармацыі это ўжо каля 90 чалавек, і агульная сума штрафаў ўжо сягае да 40 тысяч евро, дзесьці так. Вось. Ну тут еще і складана, тому што ў снежні месяцы на гэта все еще наклаўся пераслед удзельнікаў масавых мерапрыемстваў у выбарчы перыяд. Якраз пачалі іх пераследаваць акурат пасля заканчэння выбараў, і все гэта плаўна перацекло еще і ў антыінтэграцыйныя дэманстрацыі. Ну, агулам дзесьці вот уже за 90 чалавек. І з іх 11 прыгавораны да арышту былі. Каля 90 чалавек, вось самая апошняя інфармацыя ад праваабарончага цэнтра «Вясна», з іх 11 да арыштаў розна. І зараз вот да гэтай сітуацыі неадназначнай, якая шырокую такое асвятленне ў СМІ атрымала, гэта калі спрабавалі прыцягнуць да адказнасці Діяну Серадзюк, якая, па яе словах, на акцыі не было. Діяна, а чаму вас не было на акцыі? І зараз я павінна апраўдвацца. Ну, конечно, вы што, супраць незалежнасці? Не, я за незалежнасць цалкам, і у час пазначаны ў пратаколе мяне на акцыі не было, і я не ведаю, чаму мяне прыцягнулі да адказнасці, дакладней спрабавалі прыцягнуць, яшчэ не прыцягнулі. Хаця, як вядома, справу адправілі на дапрацоўку, і ўсё яшчэ можа быць. Ўсё ж такі, вот у вас ёсць доказы таго, што вас не было? Так, канешне, у меня ёсць доказы. Я была у сваёй знаёмай гасцях разам са сваім мужам, і на судзе мой муж выступаў сведкам, пацвердзіў, што я была разам з ім. І гэтая знаёмая, якая, на жаль, не змагла прысутнічаць на судзе, але таксама пакінула свае сведчанні, апытала моя адвакатка, і яна сведчыла, што я была разам з ёй у гэты час. І як нас падчас судовага разгляду этой справы паставілася да вашай аргументацыі суддзя? Суддзя, я не ведаю, што ён сабе насамрэч думаў, але я думаю, ён разумеў, што гэта ўсё абсалютная лухта, таму, відаць, ён і адправіў справу на дапрацоўку. Валянцін, да вас як да праваабаронцы, наколькі такая вот сітуацыя, у якую трапіла Діяна, яна увогуле распаўсюджаная у нас? Ну, сутыкаемся перыядычна з такімі выпадкамі, калі спрабуюць прыцягваць да адказнасці людзей, калі іх, напрыклад, не было у тым месцы і ў той час, які ім інкрымінуюць, так скажем, да? Калі яны там прымалі не ў чым удзел. Ну, насамрэч, улічваючы, што некаторыя акцыі былі не такія ўжо шматлюдныя, я думаю, што супрацоўнікі міліцыі мелі магчымасць зафіксаваць на відэо і фота фактычна кожнага з удзельніка. Таму насамрэч, калі б было жаданне разабрацца, то можна прагледзець
відэа аператыўнай здымкі і установіць, быў там чалавек ці не быў. Ну ці яны звычайна фота робяць з гэтых аператыўных здымкаў там з прывязкай да некай канкрэтнай мясцовасці і так далей. То есть это в прынцыпе лёгка установіць. Але ў нас, ведаеце, все этой справы ўжо шмат гадоў мы назіраем адно і тое, што это вот судовы канвеер, дзе адны і тыя ж сведкі даюць паказанні там ледзь не ва ўсіх раённых судах города Мінска, што яны там бачылі гэтага і тога, і на гэтых падставах суды выносяць просто пастановы і прыцягваюць людзей да адказнасці. Тым не менш, я вот ведаю, як адбываліся суды над удзельнікамі акцый гэтых, выкладывалі людзям, паказвалі канкрэтныя здымкі. Вот тое же самае, там Кавалькова нават выкладала здымак у сябе ў Фейсбуку, дзе паказалі, што вот яна стаіць там на акцыі і гэтак далей. Апроч слоў гэтага амапаўца, былі нейкія доказы вашай прысутнасці нібыта на гэтай акцыі? Ну так, у справе сапраўды быў фотаздымак, хаця там вельмі складана ўвогуле нешта ўбачыць, там былі нейкія людзі, але ну калі глядзець на яго, то бачна, што это абсалютна не кастрычніцкая плошча, дзе нібыта я была па словах амапаўца. І ну гэты здымак абсалютна не можа быць доказам таго, што я прысутнічала вось там у такі-то час. То есть что мы маем? По словах амапаўца, вы былі на Кастрычніцкай плошчы, но на здымку не Кастрычніцкая плошча. Так. Гэта была вот Діана Серадзюк, но на здымку Діану пазнаць немагчыма. Так. А вот амапавец гэты, калі вот яму казалі, звярталі ўвагу на гэтыя ўсе факты, вот якая была яго рэакцыя? Да ніякая яго была рэакцыя. Ну, мне здаецца, што проста вось як іх запраграмавалі, так яны і кажуць. І вось як казаў Валянцін, сапраўды, пасля майго суда мы паехалі ў савецкі суд, там адбываліся суды над Паўлам Севярынцам. І той жа амапавец, мой сведка, прыйшоў туды ж і казаў слова ў слова тое, што ён і казаў у мяне. Тое самае нават, што Севярынец гэта асоба вядомая, як на мяне ён сказаў, што Серадзюк это асоба вядомая ў апазіцыі. Ну, гэта было вельмі смешна. Так вы нават не тое, што ў журналістыцы вядомая асоба, яшчэ і ў апазіцыі. Так, так. Вось Таму гэта... яны звярнуў на яе ўвагу, бо ён ведаў, ну, па яго словах. Да. І я просто губляюсь ад такой вядомасці. У нас сёння просто эфір нейкіх такіх вось ну, шчыраванняў. А чым вы вядомыя ў апазіцыі? Я просто займаюся палітычнымі пытаннямі ўжо даўно, і вот як палітычнага дзеяча, вот вы для мяне адкрыццё. Вы ведаеце, трэба было, відаць, запрасіць на эфір таго амапаўца, каб ён патлумачыў, чым я вядомая пазіцыя. Мабыць, тым, што мінулым годзе мяне судзілі за ўскладанне караблікаў каля расійскай амбасады, хаця я там была неяк удзельніка як журналіст, і ў мяне быў бэйдж, але, ну, мяне ўсё роўна пакаралі штрафам. Діана, ўсё ж такі прызнайцеся шчыра, а з гэтага амапаўца вы раней ведалі? Можа, у вас былі нейкія там сустрэчы, можа ён вас на спатканне романтычнае запрашаў, а вы яму адмовілі, ён зараз такая помста з яго боку. Прычыны для гавора. Ну. Вы зараз кажаце тое самае, што мне сказала моя рэдактарка Аксана Колп. Узгадвай, калі ты дзе яму адмовіла. Не, насамрэч такога не было, я яго бачыла першы раз, але за той дзень я яго шмат разоў ужо бачыла ў розных судах, таму цяпер ужо буду ведаць, я яго запомню. Валянцін, ўсё ж такі, як лепш сябе паводзіць у такой сітуацыі? Вось цябе абвінавачваюць у тым, чым ты не вінаваты. Што рабіць? Ну, тут ёсць як бы пытанне, калі ты сапраўды ўдзельнічаў і калі ты сапраўды не ўдзельнічаў, то... Ну, давай вот дарэчы, вот са слова Діаны можна разабраць два варыянта. Калі яна не ўдзельнічала у акцыі, але прысутнічала на ёй як журналіст. І другі варыянт, калі ўвогуле не прысутнічала ні ў якай якасці. Давай з больш свежага там было, не было чалавека. Ну, калі не было, то я мяркую, што тут трэба выкарыстоўваць все магчымыя магчымасці для ўласнай абароны, прадастаўляць свае доказы таго, што ты быў у гэты час у іншым месцы, это можа даказвацца рознымі шляхамі. Вплоть до раздрукоўкі, напрыклад, тэлефона мабільнага, дзе будзе зафіксавана, што званкі заходзячы былі зусім іншага месца ў гэты час, калі які табе інкрымінуюць, што ты ў гэты момант быў на плошчы, там, груба кажучы. Зноўку ж, заявіць хадайніцтва пра глядзе аператыўнай здымкі яны рабілі, і раней, в прынцыпе, тако практыкавалася, калі суды судовым паседжанні, так сказать, глядзелі это відэа, яно выдатна ўсё даказвае, быў там чалавек ці не быў. Калі яго там няма, дык яго там і не будзе. Таму што тут яшчэ момант такі
такі ёсць, што не заўсёды па фотаздымку можна зрабіць выснову, што гэты чалавек прымаў удзел у дэманстрацыі, калі на яе візуальна не бачна, там, што ён трымае нейкі сцяг там, ці плакат, няма прывязкі да канкрэтнага месца. Таму што на вуліцах шмат людзей хадзіла розных, і не ўсе з іх прымалі ўдзел у дэманстрацыі, натуральна. І тут вельмі важна даказаць, што менавіта чалавек сваімі дзеяннямі ён падкрэсліваў то, што ён прымае ўдзел. То есть ён выказваў некае сваё стаўленне да нейкіх грамадска-палітычных падзеяў, там публічна выказваў, там крычаў, не веду, махаў сцягам, плакатрамаў. Калі ён міма праходзіў і спыніўся і паглядзеў на плошчу, его ў гэты момант сфотаграфавалі. Ну, это ж не значит, что он прымаў удзел у дэманстрацыі. Таму заўсёды варта міліцыянту запытвацца, чым канкрэтна, якімі дзеяннямі. Ну, наши амапаўцы яны навучаныя, яны ўжо кажуць, он крычаў «Жыві Беларусі», то іх стандартнае такое. Не, ўжо ёсць новы тренд. Гаварыў на беларускай мове. Гаварыў на беларускай мове. Это ўжо прызнак таго, што ты ўжо тут нейкі... У дэманстрацыі удзельнічаеш, ну так. Яшчэ можна даваць каментарыі СМІ за гэта таксама прыцягваць. Это таксама супрацьпраўнае дзеянне фактычна ў нашай краіне. Тым не менш, вот памятаеце, колькі это ўжо часу прайшло, 3 гады ці можа быць болей, сітуацыя з вядомым філосафам Владзімірам Мацкевічам, якога таксама спрабавалі прыцягнуць да адказнасці за ўдзел у вулічнай акцыі, на якой яго не было. Прычым ён даказаў гэта з дапамогай пашпарту, дзе стаялі штампы о перасячэнні мяжы, што ў гэты дзень ён быў увогуле за мяжой. Што зрабіў суд? Накіраваў справу на дапрацоўку у РАУС. У РАУСе справа праляжала неабходны тэрмін, каб ўжо скончыліся ўсе тэрміны, і спусцілі на тармазах. Потым на мае пытанні міністр тагачасны унутраных спраў спадар Шуневіч разводзіў плячамі, говорю, ну памыліўся чалавек. Вот у такой ситуации вот все ж таки что рабіць? Что чакаць ад вот ситуации со справай Діяны? І таксама накіравалі на дапрацоўку. Чакаць пакуль дапрацуецца? Ну, тут таксама магчымыя варыянты. То есть один варыянт, калі яны там дапрацуюць матэрыялы і накіруюць іх суд зноўку на разгляд, а іншы, калі, вот як з спадаром Мацкевічем варыянт, калі яны дачакаюцца сканчэння тэрмінаў прыцягнення да адміністратыўнай адказнасці 2 месяцы з моманту здзяйснення правапарушэння. Ну і як бы на этом усё. На гэтым усё? Ну, в сэнсе тэрміны зышлі. Не, я разумею, я маю на ўвазе тое, што чалавек фактычна ілжэ сведчыў у судзе. Першае. Другое, ён фактычна абылгаў Діяну. Яна можа падаць на яго ў суд? Яна можа падаць заяву прыцягнення ад адміністратыўнай адказнасці, потому што адміністратыўная адказнасць установлена задачаю лжывых паказанняў сведчанняў у адміністратыўным працэсе. Вось. Ну і магчыма варыянты іншыя падачы нейкіх скаргаў. Не скаргаў, а заявы там аб дзелавой рэпутацыі, гонару годнасці і так далей. Але тое, што першая справу накіравалі на дапрацоўку і яна там, ну, то есть, ўжо больше на ў суд не патрапіла, гэта можа быць, ну, как бы таким сведчаннем таго, што справа сапраўды шытая была белымі ніткамі. То есть это можа быць аргументам у той скарзе, якую, ну, тэарэтычна падаць Діяна. Ну, лепшым аргументам было б, калі б суд спыніў вытворчасць за адсутнасцю складу адміністратыўнага правапарушэння ў дзеяннях чалавека, там, ці Діяны, ці яшчэ кагосьці. Таму што калі заканчэнне тэрмінаў, то заканчэнне тэрмінаў, яно не сведчыць ні пра здзяйсненне правапарушэння, ні пра тое, што ён яго не здзяйсняў. Оно просто таму што скончыліся тэрміны. Вось. А вот калі справа спыняецца ў судзе за адсутнасцю складу правапарушэння адміністратыўнага, гэта, конечно, найлепшы варыянт, но такое вельмі рэдка бывае. Падарунак такі. Діяна, ці ёсць у вас у планах ўсё ж такі нейкі сустрэчны такі іск падаць? Ну, я пра гэта думала і хацела сапраўды паглядзець, як будуць развівацца падзеі, ці справа вернецца пасля дапрацоўкі і будзе новы суд, ці яна сапраўды так спусціцца на тармазах. Просто мяне няма ніякіх ілюзій адносна таго, у якой краіне мы жывем, і я вельмі сумняюся, што вось нашых так званых праваахоўнікаў рэальна можна прыцягнуць да адказнасці, хаця гэта быў бы добры прэцэдэнт. Валянцін, а ці варта чакаць, вот, чым скончыцца гэтая справа? Вот, прямо зараз, вот, выйшаўшы вот зараз з эфіра, Діяна можа напісаць у суд заяву? Ну, тэарэтычна можа, але тут, разумеется, яны скажуць, што ну, суд еще не даў ацэнку паказанням гэтага сведкі. Вот як суд дасць ацэнку, ну, вот, тады можна будзе рабіць нейкі высновы, ці ён хлусіць ці не хлусіць.
Так а якім чынам даць вот, ну калі вот браць тую ж самую дзеля прыклада справу Мацкевіча, суд жа ніякім чынам ацэнку паказанням гэтага сведкі не даў. Не даў, таму што тэрміны скончыліся. Ну так, і вот які сэнс чакаць нейкага там ацэнкі суда, калі яе не будзе? Ну, напісаць заўсёды можна, но я баюся, што адказ такі прыкладна будзе, што пакуль што суд еще не адбыўся і ацэнку паказанняў сведчанняў сведкі дадзена не было. Таму выснову рабіць там хлусіць он ці не, маўляў, зарана. Ввогуле, як успрынялі на працы, ці, скажем, сваякі, муж, вот як успрыняў тое, што вы, оказывается, сказалі, што поедзеце на куды там, да навучання, а самі пайшлі на плошчу і ў акцыі удзельнічалі. Ну, калі верыць амапаўцу. Як муж паставіўся да слова амапаўцаў ці... Не, вот да сітуацыі, што атрымліваецца, вы яму сказалі, што паедзеце вучыцца, а самі пайшлі... Мы ж былі разам з ім. От жа ж незадача, да? Ну, муж сказаў, што ох, дык ты герой, ты малайчына, вось цябе судзіць не вінавату. Это вот падвышае твою такую вот нейкую грамадскую значнасць. Хаця, ну, я вельмі так да гэтага ставлюся. Палітычны вес у апазіцыі, я б сказаў, падвышае. Так. Чаго чакаць? Вот дзякуючы амапаўцу мы даведаліся, што вы маеце палітычную вагу ў сярод апазіцыі. Можа быць, там адзіны кандыдат ад апазіцыі на выбарах? Та не, ну вы што? Не, я такія гульні не гуляю. Ну чаму? Вот я гляжу, так що ж такі вот жанчыны-палітыкі заявлялі пра свой намер удзельнічаць у выбарах, і зараз усе, як кажуць, сліваюцца, а вот наўзамен. Уже готовыя, раз амап прызнаў, што вы... стану сваёй, вы да гэтага. Не станеце сваёй, а раз прызналі, што ты вядомая асоба ў палітычнай, у апазіцыі, так ужо чаму не? Ну, я падумаю над гэтым, але не бліжэйшым часам. Смех смехам, тым не менш. Валентин, як вы ацэньваеце вот, з пункту гледжання праваабаронцаў всю гэтую сітуацыю з гэтымі судамі? І я разумею, што хутчэй за ўсё вот паводле артыкулаў такія памеры штрафаў прысуджаць можна, але вот ці не падаецца вам, што занадта буйныя штрафы ідуць? Ну, мне падаецца, што это в прынцыпе непрымальна тое, што адбываецца зараз. І гэта просто наша старая сістэмная праблема з рэалізацыі свабоды мірных сходаў, выказання свайго меркавання. То есть у нас дзяржава лічыць, што яна можа там дазваляць табе нешта высказацца, там не дазваляць. І выніку рэалізаваць гэтыя свабоды на практыцы амаль што немагчыма. І рэалізацыя іх на практыцы цягне за сабой такі вот наступствы, калі людзей штрафуюць такімі грамаднымі штрафамі альбо пазбаўляюць волі. Ну, хай это там кароткатэрміновыя арышты, але калі, напрыклад, зараз севярынца судзілі па 15 сутак двойчы, так это месяц правесці ў цыпе, ну, это, я б сказаў, вельмі жорстка. Таму мы это расцэньваем адназначна як рэпрэсіі ў дачыненні да грамадзянаў. Мы расцэньваем гэта як факты парушэння правоў чалавека. Больш тут ніякіх ацэнак, як мне падаецца, у праваабарончых арганізацыях быць не можа. Но тым не менш, вот ўсё ж таки, калі з юрыдычнага пункту гледжання падыходзіць, ўсё ж таки, наколькі прысуды удзельнікам гэтых акцый яны адпавядаюць дзейснаму заканадаўству? Я лічу, што гэтыя все прысуды не адпавядаюць заканадаўству, таму што все дэманстрацыі і дэманстранты сваімі дзеяннямі не ўяўлялі ніякіх пагрозаў ні грамадскаму парадку, ні грамадскай бяспецы. У нас наше заканадаўства сфармулявана такім чынам, што сам факт выхаду на дэманстрацыю без дазволу ўладаў гэта стварае склад правапарушэння. Але ў чым сутнасць такого правапарушэння? Людзі нічога не парушылі. Яны нічога не разбілі, не пабілі, а проста мірна выказалі сваё стаўленне да праблемы, якая, ну, відавочна вельмі важная з пункту гледжання грамадскай палітычнай ацэнкі. Таму, ведаеце, не кожны закон равно права. Не кожны закон равно права. Наш закон па масавых сходах і вся эта вот канструкцыя сфармулявана такім чынам, што яна істотна абмяжоўвае нашы магчымасці, нашы констытуцыйныя правы. Таму я лічу, што это все незаконна. Диана, я яшчэ раз хочу вернуться вот до разбіральніцтва ў судзе вашай справы. Гучная справа амап супраць Діяны Серадзюк.
от вы калі шоу ты разгляд, у вас была магчымасць там, скажем, звярнуцца до гэтага галоўнага сведкі амапаўца, вот паглядзець на яго вот сваімі такімі вот карымі вачыма сумленнымі і сказаць, вот, ну як же ж так можна, вот было такое не, вот мне просто цікава яго рэакцыя. Ён так хацеў уцячы, а суддзя ўсё казаў, што застаньцеся, калі ласка, бо да вас яшчэ будуць пытанні. Пасля ён все-таки збег, паехаў, відаць, на іншы суд. Таму у мяне такой магчымасці не было. Але я спрабавала раней как-то неяк спрабаваць з імі размаўляць, але гэтыя людзі просто максімум, што яны могуць это усміхнуцца і все, і нават слова з іх не выцягнеш. Таму не ведаю, можа быць, калісьці яны нешта ўсвядомяць, што вось яны хлусяць, што яны робяць тое, што не варта рабіць, але пакуль што мне здаецца, што не. Вы ўжо атрымалі вот штраф за тую вот ваш неудзел уже ў адной акцыі, на якой вы ўсё ж таки прысутнічалі, хоць як журналіст, тым не менш штраф атрымалі. Зараз, калі вот прыйшла позва ў суд, вот была упэўненасць у тым, што тады ж вот за што штраф? Я же журналіст, я не удзельнік. Тут таксама, маючы такі бэкграунд, была упэўненасць, што там былі думкі такія, ўсё, там 15 сутак як северынцу. Ведаеце, вось гледзячы на гэтыя прысуды, я сапраўды разглядала розныя варыянты, але, дзякуй Богу, пакуль абышлося. Увогуле, я недавно подумала про тое, што ў мяне было 3 суда ў жыцці. За першы суд, калі была першая абарона Курапату, не першая, в 17-м годзе, мяне апраўдалі, таму што там сведкі сказалі, што яны падпісалі гатовыя ўжо сведчанні і все. А за другі суд мяне аштрафавалі, і тут справу адправілі на дапрацоўку. Я думаю, што наступны раз будуць суткі. Вам ужо трэба хадзіць на суд з этим, як кажуць, трывожным чемоданчиком. Так, як спадар Арлоў, з сушкамі, там, з кніжачкай. Що спадар Арлоў? Гэта ўжо распаўсюджаная практыка. Он, скажем, Алексей Янукевич прыязджае на эфіры, паказваў нам, я заўсёды ў машыне, у багажніку з сабой адмысловую торбачку важу, таму што ў любы момант могуць спыніць і забраць. А пры сённяшняй сітуацыі вот гэтая практыка, Валянцін, я хацеў яе абмеркаваць, калі чалавеку даюць суткі, прысуджаюць, але кажуць, пакуль гуляй. І то атрымліваецца як? Вот як таму лідару БНФ Янукевічу трэба заўсёды з торбачкай этой трывожнай хадзіць дзеля таго, што могуць у любы момант спыніць і сказаць, у цябе ж там 15 сутак прысуджаныя, давай-ка мы вырашылі, што цяпер самы момант табе іх адсядзець. Як гэтая практыка, наколькі яна законная ўвогуле? Практыка не новая, гэта вот апошні перыяд она такое распаўсюд атрымала, калі выносяць арышты, але чалавек знаходзіцца на волі, так? Но паводле заканадаўства пастанова аб адміністратыўным арышце, она вступае ў законную сілу адразу пасля вынесення і такім чынам яна ўжо скіроўваецца для выканання. Вось. А супрацоўнікі міліцыі гэта матывуюць тым, што, маўляў, няма магчымасці зараз чалавека змесціць на арышт, таму што, месца няма, напрыклад, там у ВВС, там ці в ЦИПе. Вось. Я мяркую, што гэта робіцца у мэтах, скажам, ізаляцыі чалавека ў патрэбны момант. Вот калі трэба супрацоўнікам міліцыі яго ізаляваць, вот яны яго ізалююць. І ён, атрымліваецца, сапраўды не ведае, калі гэта адбудзецца, як. Адзінае, што зараз вот ужо на працягу апошніх года-двух былі ўнесены змены і адпаведны артыкул ПКАП гаворыць пра тое, што спагнанне не падлягае выкананню, калі оно не было выканана на працягу года. То есть, калі ўжо год пройдзе, то ўжо так ўжо чалавека затрымаць не атрымаецца, хаця раней мы ведалі практыку, калі і больш года праходзіла, бо фармальна заканадаўстве нават і гэта не было рэгулявана. Я мяркую, што это зроблена для таго, каб, напрыклад, того ж северынца ці нейкіх іншых актывістаў і лідараў, хутчэй я б сказаў, што это, напэўна, робіцца для лідараў пратэстаў, калі, напрыклад, будзе падрыхтоўка да нейкіх наступных акцый, каб было зручна ізаляваць гэты момант. Я не ведаю, чаму яны адразу гэтага не робяць. Напэўна, таму што адразу ім это не трэба. Ім трэба, калі нешта будзе планавацца, рабіцца і так далей.
Дзяна, дарэчы, а вот на сённяшні дзень у якім вы статусе знаходзіце? Ну, я маю на увазе, што можа быць, калі вот скончылася это пасяджэнне судовае, накіравалі вашу справу на дапрацоўку, вам суддзя не сказаў, вот нікуды не з'язджайце, пакуль вот справа не вернецца, там, ці пакуль яна там не закрыецца, ці яшчэ што-нибудь, ввогуле якія-нибудь папярэджанні з боку суда былі там, што вам можна рабіць, што не можна? Не, нічога такога не было, бо ну, прысуд яшчэ ніякі не вынесены. Я не юрыст, але я так мяркую, што я все яшчэ асоба, у дачыненні да якой вядзецца адміністрацыйны працэс. Ну, як бы і все. Ну, не накладае ніякіх абмежаванняў, в Ну, то прынцыпе. есть асобе, супраць якой адміністрацыйны арышт, там, ёй можна выязджаць за мяжу? Можна. Не перакрыта. Это не крымінальная справа, она не цягне такіх абмежаванняў. Я яшчэ хацеў абмеркаваць такую тэму. Як вядома, ўжо вот некалькі дзён таму распачалася збор сродкаў by Help кампанія. Андрэй Стрыжак пра пачатак этой кампаніі, дарэчы, аб'явіў у нас в эфіры, адразу она пайшла збірацца грошы на тое, каб дапамагчы людзям сплаціць штрафы. І тут два моманты. Першы момант такі, што людзі пішуць там некаторыя такія асабліва, як это так сказаць, радыкальныя, што, маўляў, што мы будзем выплачваць гэтыя грошы, падтрымліваць рэжым і гэтак далей. Ёсць магчымасць, вот прысудзілі гэты штраф, ёсць магчымасць вот так стаць у позу і не сплаціць яго на сённяшні дзень? Ну, такой магчымасці няма, таму што калі чалавек не сплочвае штраф вызначаны тэрмін добраахвотна, тады спагнанне накладаецца на іншыя ягоныя, так скажем, доходы. Да? Это можа быць заробак, пенсія і маёмасць. Чым небяспечныя гэтыя штрафы, калі яны вялікія, і там людзі вот у нас на вачах, там на гэтых судах атрымлівалі там па 100 базавых за дзень, там в адным судзе 50, там праз 10 хвілін там у іншого судді там еще 50, вот тут тебе уже 100 базовых, а это, ну, вибачайте, такі суми немалі. І коли чоловік не може їх сплачувати, це просто катастрофа в певному сенсі може здаритися. Тобто прийдуть судові виконавці, опишуть маёмасць, сконфіскують її. Це, ну, такі серйозні, стримлюючі фактори, я би сказав, для громадянів. Потім чоловік ще 100 разів подумає, чи варто йому удзельничати в демонстрації, коли таке здарається. І коли, наприклад, ну, люди ж різні є, для когось це, може, це гроші невеликі, а я так міркую, що для більшості білоруських громадян це гроші великі, доходи не такі у нас вже. У людей великі, каб це були незначні суми, або коли чоловік пенсіонер, наприклад. Тому, ну, це серйозний такий фактор уздзеяння. Улада не дарма гэта робіць, выкарыстоўваць менавіта фінансавы чыннік. Ён які вельмі зручны для іх. З аднаго боку, нібыта нікога не пасадзілі, знялі вастрыню рэакцыі магчымай заходніх, так скажем, краінаў Еўразвяза там і іншых. Ну, тут штрафы вынеслі, але калі так паглядзець сутнасна, то это сур'ёзна. Але вот сітуацыя з судом вот Діаны, калі ей прысудзілі штраф, да прыкладу, яна потым, скажем, абскардзіла прысуд, доказала, што ўсё ж таки як журналіста яе не мелі права прыцягнуць да увагі. Ну, уявім сабе такую фантастычную сітуацыю, што трапіўся сумленны суддзя, які па палітычна матываваных гэтых прысудах вырашыў вынесці справядлівае рашэнне. А грошы з яе ўжо вот знялі. Што далей? І вернецца? Вяртаецца. Все грошы вяртаюцца. А пеня? І на маёй памяці нават былі выпадкі, калі арышт адмянялі. Ну, это вельмі рэдка. Это за сабой цягне, дарэчы, і магчымасць спагнання маральнай шкоды за незаконны адміністратыўны арышт. Вось. Вяртаецца сумы спагнаныя з асобы. Я хочу дадаць, што я абскарджвала ва ўсіх беларускіх судах і да Верхоўнага суда, але, ну, гэта ні да чаго не прывяло. Мяне также прызнавалі вінаватай. На падставе чаго, дарэчы, вот, ну, быў жа, можа быць, які-небудзь, калі ўжо яны так любяць здымкі рабіць ці відэо, там гэтыя аператары невядомых кінакампаній, што пастаянна круцяцца на акцыі. Можа, там быў здымак, дзе вы там дакрануліся рукой да карабліка да гэтага, і гэта ўжо стала там доказам таго, што вы удзельніца, а не журналістка проста. Вы ведаеце, дайшло да абсурднага. Я сама прадоставила, дакладней попросила прадоставіць фотаздымкі журналіста Сергея Балая, які здымаў тую акцыю, на якіх бачна, што я фатаграфую гэтыя караблікі.
А суд сказаў: ну вы же там былі, а хто ведае, можа быць, вы там не толькі фатаграфавалі. Вось і ўсё. Увогуле у такіх сітуацыях можна дамагчыся праўды ці нельга? У нашай сітуацыі вот рэальнасць. Ну, можна, але цяжка. Ну, тому что я кажу, мы, в принципе, бачили розныя выпадкі і бывалі, што і Верховны суд адмяняў пастановы аб арыштах нават. Ну, это вельмі рэдка такое бывае. Ну, бывае. Вось. Ну, але в выпадку, конечно, калі такая ідзе як бы доказы кшталту, што мала што вы там маглі рабіць, ну, это, конечно, такой ситуации цяжка нешта даказваць. Журналіст мае права прысутнічаць паводле закона об СМІ на тым ліку на масавых мерапрыемствах, але ён абазначаны, адпаведна там у яго ёсць бейдж, што ну, ён не ўдзельнік. То есть это натуральна трэба размяжоўваць, хто ёсць удзельнік, хто не ўдзельнік, і калі кажуць, што мала што, ну, павінны былі быць доказы, што чалавек прымаў менавіта ўдзел, не як журналіст, а непасрэдна як удзельнік. Ці, ну, вот калі вот такі суд як ёсць, вот такая сітуацыя як ёсць, ці мае сэнс ввогуле там звяртацца, скажем, у беларускую асацыяцыю журналістаў, каб яны там далі свайго юрыста, ну вот у дапамогу, скажем, канкрэтна журналісту дзеяння, ці там каб рэдакцыя траціла грошы, наймала нейкага адваката збоку, ці звяртацца вот у вясну прасіць: юрыст Стефанович, дапамажы нам вот што рабіць, ці ўжо і ведаючы, як адбываюцца суды, не варта замарочваць і людзям галаву марочыць. Не, у такім выпадку я лічу, што варта, таму што это абсалютна незаконны пераслед журналіста за сваю прафесійную журналісцкую дзейнасць. Ён не прымае ўдзел у дэманстрацыях, і ён выконвае сваю прафесійную функцыю, дзейнасць. Тое самае, як і назіральнікаў, якія назіраюць за акцыямі, з якімі яшчэ складаней, таму што журналіста хоць там апісаны в законе о масавых мерапрыемствах, што ён ёсць такі і можа прысутнічаць, а пра назіральнікам там нівогуле нічога не сказана. Але тым не менш назіральнікі, яны таксама не прымаюць удзел дэманстрацыі, яны выконваюць іншую функцыю. А ў нас былі выпадкі, калі спрабавалі пераследаваць і нашых назіральнікаў, і затрымлівалі іх, і спрабавалі іх прыцягваць да адказнасці як удзельнікаў масавых мерапрыемстваў, хаця яны абазначаны таксама адпаведнымі камізэлькамі, і бейджы маюць там арганізацыі, якіх накіроўвала. Таму я лічу, што ў такіх выпадках абавязкова трэба спрабаваць выкарыстаць все магчымасці дзеля сваёй абароны. Іншая справа, калі там я, напрыклад, прымаў удзел там мерапрыемствах, то я ніколі не адмаўляю гэта. Да, я прымаў. Я выказывал свою громадскую позицию, свое меркаванне, реализовал свои правы. И меня не мусит за это карать. Можно еще такую позицию займаць. Відавочна, что с такой позиции тебе, конечно, покараюць. Але это будзе абсолютно, ну, як бы відавочным, что тебя караюць за тое, что ты мирным шляхам реализовывал гарантаваныя табе правы. Диана, все ж таки у таких ситуациях у журналистов, ну, крыху больш магчымасцей і давесці эту справу да шырокай грамадскасці і наўпрост звярнуцца, скажем, да міліцэйскага кіраўніцтва, ці там да кіраўніка там сталічнай міліцыі, ці да нават міністра ўнутраных спраў. Ўсё ж такі ёсць такія магчымасці. Ці не думалі вы, вот, што, скажем, там пазваніць міністру, скажем, унутраных спраў, альбо там хаця б там начальніку сталічнай міліцыі і сказаць: вот такая сітуацыя, што адбываецца, што робіцца? Ну, вы ведаеце, я думаю, што яны ў курсе, што адбываецца, таму ці ёсць у гэтым сэнс? Ну, хіба толькі калі націснуць на іх сумленне, можа быць, толькі для гэтага. Валентин, ну і на завяршэнне яшчэ раз хочу вярнуцца да тэмы BuyHelp. Будзе аказвацца дапамога фінансавая на сплату штрафам пакараным. Вот Андрей Стрыжак кажа, што сумесна з вясной гэта вот все прапрацоўваецца, як і што будзе рабіцца, як выплачвацца. Ці ёсць нейкая такая схема, па якой гэта ўсё будзе рабіцца, каму найперш дапамагаць, якія сумы рэальныя там, вот, ну, як это ўсё будзе адбывацца? Ну, наколькі я ведаю, мы зараз это якраз і абмяркоўваецца, як тэхнічна гэта рабіць і куды найперш там мусяць людзі звяртацца і як. Ну, у нас як бы досвед ёсць пэўнай в гэтай працы, якім чынам гэта робіцца, якія там патрэбныя для гэтага там дакументы, якія пацвярджаюць, ну, пастанову суда, натуральна. Вось. Ну, зараз это все будзем прапрацоўваць, як там што BuyHelp будзе это рабіць.
Ну, в любом выпадку, я так разумею, что все гэта будзе дапамога оказываться людям пасля того, як кампанія по збору сродкаў закончится. Ну, напэўна, так. Потому что тут, наколькі я чуў, там 10 тысяч сабрана ўжо. Ну, але, відаць, это не будзе дастатковым, потому что штрафы это еще працягваюцца, еще суды не скончыліся. Мы тут даведваемся перыядычна пра нейкія новыя працэсы, якія на этом тыдні еще будуць адбывацца, таму это еще все і сумы і колькасць людзей прыцягнутых да адказнасці она будзе, напэўна, еще павялічвацца. Ну, тут трэба ўлічваць, што это выбарчы год, і все гэтыя падзеі не выпадковыя, потому что для ўладаў, я думаю, важна, чтобы люди в принципе никуда не ходили и ничего не абмяркоўвалі. Не важно, про что это, про интеграцию ці про выборы. Просто не трэба ничего абмяркоўваць. В нашем грамадстве не вітаюцца някія дискуссии публичные. Есть президент, он все знает и все сделает. Диана, ну, як журналіст, будете ўсё ж таки ходить на асвятленне розных там вулічных акцый, ці ўжо так скажете, не, лепей я вот... Не, я лічу, што гэта неабходна і як журналіст, і грамадзянам таксама, як грамадзянка, я думаю, што таксама я буду туды хадзіць. Вось, ну, але ці будуць за гэта прыцягваць да адказнасці, не магу пакуль сказаць, але буду. Дзякуй вялікі. Валентин Стефанович, Диана Сирадзюк, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Слухайце і глядзіце нас.